Для сям'і Клепча лес – гэта месца, дзе пачалося іх каханне. Яны пазнаёміліся ў 2017-м, калі Анастасія папала на размеркаванне ў лясніцтва да Паўла. Для іх удзел у акцыі «Дай лесу новае жыццё» – гэта не проста праца, а магчымасць разам пісаць працяг сваёй гісторыі, укладваючы душу ў будучыню новага лесу. Каждый год мы принимаем участие в акции «Дай лесу новое жыццё». Мы считаем, что это наш как гражданский долг, так и долг работников лесного хозяйства. Это неотъемлемая часть нашей жизни. Мы привлекаем к этой акции родственников, друзей, знакомых. И в будущем, когда наши дети вырастут, мы также будем их привлекать и прививать с детства любовь к лесу. А вось Юрий Самайлович по прафесіі не звязаны з лесам, але ў акцыі удзельнічае ўжо ў трэці раз. Для яго гэта грамадзянскі абавязак і спосаб пакінуць свой уклад у стварэння зялёных лёгкіх нашага рэгіёну. Человек бессилен против стихии, но человек в силах восстановить то, что эта стихия разрушила. Мы даем вторую жизнь. Лесу даем вторую жизнь. Потом наши дети, соответственно, будут в этот лес ходить и будут собирать грибы, ягоды и радоваться вот этой вот красоте, которую мы сейчас здесь видим. У 2024 годзе старт маштабнай акцыі даў кіраўнік дзяржавы Александр Лукашенко. З кожным годам яна аб'ядноўвае ўсё большую колькасць людзей. У першых радах дзяржаўныя службы, арганізацыі, прадпрыемствы і моладзь. Галоўная задача – аднаўленне лясных масіваў і, у прыватнасці, ветравальна-бураломных участкаў. В данной акции у нас принимает участие более 10 тысяч человек. Очень много принимают участие добровольцев, идут семьями, родители с детишками. В основном основу посадки будут составлять это ветровально-буреломные участки, которые у нас образовались в июле прошлого года. Сёння на плошчы ў 8 гектараў высадзілі каля 35 тысяч саджанцаў. Бяроза мясцовая з Васілевіцкага пітомніка, сасна прыехала з Бабруйска. Аднак пасадзіць гэта толькі пачатак. Участкі таксама патрабуюць рэгулярнай праверкі на пражыванне, якія праходзяць праз 1 і 3 гады. А каб засаджаную тэрыторыю сапраўды можна было назваць лесам, мусіць прайсці 7 гадоў. На осень 2025 года планируется посадить 1650 гектар лесных культур. Из них 900 гектар – это на ветровально-буреломных лесосеках. Поэтому задача выполнимая, все трудятся с огоньком, поэтому задача будет выполнена. Прошли дожди, поэтому мы уверены, что приживаемость будет максимальная. Старт акцыі дадзены, і гэта толькі першыя крокі вялікай справы. Наперадзе тыдні упартай працы для таго, каб праз гады ў рэгіёне шумацеў новы лес, які стане спадчынай для будучых пакаленняў. Дай лесу новое жыццё! Дар'я Дрожжа, Олеся Заяц, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».